Внимание! Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Вітаю вас на черговому матчі 21-го тура Макслайн першої ліги, у яким у північно-заходнім дербі поміж собою сидуться футбольний клуб «Смаргонь» і футбольний клуб «Островець». Сусіди по турнірній таблиці у нас сьогодні гуляють і, сапраўды, за накалу, за сусідство, все ж таки 30 кілометрів поміж городами. Гэта матч за 6 пунктів. Пакуль у нас усе традиційні процедури виконує галоўны рэфері Павел Каранец. Ён прадстаўляе горад Жодзіна, яму дапамагаюць Владимир Фамін, Віктор Русак, таксама Жодзіна, чацвёрты арбітр Іван Смольскі, горад Смаргонь, інспектор сустрэчы Александр Чэрнік, горад Мінск. Мяняюцца каманды паловамі поля і рыхтуемся мы да стартавага свістка, да пачатку сустрэчы. Традыцыйныя поціскі рук паміж трэнерамі і арбітрамі. Новое правило для нашего футбола. З пачатку гэтага сезона яно было уведзена. І усе, па сутнасці, фармальнасці у нас выкананыя. Каманды пакуль што настройваюцца на гульню. А першае, што мы з вами зробім, гэта пазнаёмімся сёння на матчы Смаргонь і Астраўца. Для вас са стадыёна юнацтва працуе каментатар АБФФ Іван Міцкевіч. Хутенька паразмаўляем мы пра стартавыя склады і пра дыспазіцыю турнірнай табліцы і пра асабістыя сустрэчы, але гэта ўсё хутенька. Гэта ўсё пасля стартавага свістка. Падрыхтавалася Смаргонь, падрыхтаваўся Астравец, падрыхтаваўся і Павел Каранец. І ўсё у нас, у прынцыпе, падрыхтавана для таго, каб пачынаць гэтую сустрэчу. Іван Мігаль, Вячеслав Герашенко свае выбары стартавых складаў зрабілі, і пра іх мы ўжо хутенька паразмаўляем. Ну а пакуль чакаем стартавага свістка. Вітаем усіх, хто далучыўся да нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФФ. І спадзяемся, што сёння, як мінімум, цікавы футбол мы з вами пабачым. Мноства галоў, мноства небяспечных момантаў. І рыхтуемся мы да сустрэчы. Накрыў Беларусь чарговы цыклон. Моцны вецер у нас над Смаргонню. Добра, што без дажджу, без іншых розных ападкаў. Таму рыхтуемся мы да таго, каб назіраць за гэтай сустрэчай. Яна у нас распачынаецца свістком Паўла Каранца. І будзем мы сачыць за гэтым матчам разам з вами. YouTube-канал АБФФ, нагадваем, вядзе для вас трансляцыю гэтай сустрэчы. І хутенька мы будзем звяртацца да стартавых складаў каманд. Пачнем з гаспадароў. Яны моцна змяніліся за лета. Перабудавалася Смаргонь, бо на пачатку сезона зусім не тое, што чакала ад каманды і кіраўніцтва клуба, і кіраўніцтва раёна, і партнёры-спонсары. Атрымліваецца Смаргонь у ніжэйшай частцы турнірнай табліцы як знаходзілася, так і знаходзіцца, хаця задача ў каманды стаіць толькі адна — выхад, вяртання ў вышэйшы дывізіён. Хаця вось бачым мы, што пасля перабудовы, напрыклад, Маладзечна ўжо на 5-м месцы знаходзіцца, хаця пачынала каманда Юрыя Пунтуса ледзь не з зоны вылета. Але гэта ўсё, насамрэч, у нашым чэмпіянаце так не складана. Усё ж такі некалькі матчаў ты выйграеш, уздымешся ў турнірнай табліцы, некалькі прайграеш і зноў жа
у турнірнай табліцы звалішся. Пачынаем са Смаргоні. Стартавы склад. Данил Перов, голкіпер, нумар 16. Такая вось цікавая белая цішотка. І у полі у чырвоным яго партнёры, другі нумар з капітанскай павязкай Крысціян Памізок-Ралін. Ён вярнуўся ў Смаргонь пасля паловы сезона ў барысаўскім БАТЭ. Далей Кірыл Елагін, нумар 5 Матвей Дукса, 17, 18 нумар у Романа Грыбоўскага, 25 Ярослав Яроцкі. Смаргонь у сваёй атацы ішла перадача якраз на Грыбоўскага, не дайшла. Дайшоў мяч да Дукса. І Дукса замест таго, каб патрапіць у вароты, трапляе ў твар суперніку. Павел Каранец пакуль што вытрымлівае сябе, каб жоўтую картку паказаць, хаця небяспечная гульня ад Матвея Дукса, яна на 100% была, але ўсё ж такі у нас ідзе з вами толькі 3-я хвіліна, і нельга такімі эпізодамі гульню ламаць. 30-й нумар расійскі паўабаронца Барыс Фартуна, 33-й Александр Пазняк, 77-й Ілля Богданович, 78-й Владислав Кавалевич і 99-й нумар Глеб Малашенко. Галоўны трэнер футбольнага клуба Смаргонь Вячаслав Герашченко. Ён далучыўся да трэнерскага штаба па ходзе сезона, сышоўшы з Нафтана, але ж Сергей Дарахович, які якраз і пачынаў сезон рулявым, застаўся дапамагаць. Што тычыцца астраўца, галоўны трэнер Іван Мігаль і яго наступны выбар на гэтую гульню. 82-гі нумар голкіпер Владислав Дрозд, палявых яму дапамагаюць 4-й Даніл Пруднік, 7-й Ілля Зайцаў, 8-й Артём Ганчарык, 10-й 8-й Артём Давідович, 10-й Кірыл Ганчарык, ён з капітанскай павязкай, 11-й Максим Бойченко, 14-й Іван Мокшин, 18-й Роман Давыскіба, 21-й Артём Кільяманаў, 25-й Артём Ганжуроў, 88-й нумар у Мікіты Якімовіча. Вось такі стартавы склад ад астраўчан, і ўжо звярнуўшыся да складаў, можам мы сачыць за футболам. Смаргонь пачынае больш актыўна, але ж бачым мы, што адбіваюцца госці, спрабуюць выйсці ў сваю атаку, але ж аут зарабляе Смаргонь у гэтым эпізодзе. Барацьба за мяч у нас адбываецца паміж Кавалевічам і Мокшыным. Кавалевіч, дарэчы, дзейнічае не толькі сёння, але і у астатніх матчах нібыта як латэраль, паспявае адпрацоўваць і ніжэй у абароне, і вышэй у атаку схадзіць. У нас тым часам чарговая атака Смаргоні, але ж перарываецца яна Артёмом Кільяманавым. Мокшин. Наперад перадача. Ганжуроў. Гуляе назад на Кільяманова. Кільяманов моцна наперад. Якімовіч. Трэба за гэты мяч шапляцца. Ён гэта робіць. Ганчарык. Перавод на край, дзе Ілля Зайцаў дзейнічае. Максим Бойченко адкрываецца, але ж ідзе перадача на Мікіту Якімовіча. Якімовіч у штрафной. Але ж супернік мяч корпусам прыкрывае. Яшчэ і ў падкат сцеліцца і не дазваляе нічога зрабіць свайму візаві. У нас тым часам распачалася гульня ад варот Смаргоні. Крысціян наперад гуляе. Чалавек, які не проста ўжо зноў паспеў стаць футбалістам Смаргоні, але пусціць у гэтым горадзе карані, тут і ажаніцца. І, ў прынцыпе, такі вось карэнны камерунскі смарганчанін Крысціян Памізок-Ралін пасля не самага паспяховага перыяду ў Барысаве вярнуўся туды, дзе яго любяць, туды, дзе яго добра ведаюць і трэнеры, і заўзятары. І, у прынцыпе, з яго вяртаннем, мабыць, спакойней стала ў абароне Смаргоні. З такіх значных стратаў можам мы адзначыць Аліхана Фазылава, які стаў футбалістам Бумпрама. Артём Архіпаў, Владислав Мызгін паехалі да Тамбова падтрымліваць форму з мясцовым Спартаком. Ну і, ў прынцыпе, можам мы адзначыць, што Смаргонь у першую чаргу менавіта адмаўлялася ад вось гэтых самых цяжкіх кантрактаў, ад вось гэтых самых футбалістаў з прэтэнзій на зорнасць і пакідала ў першую чаргу ці то сваіх выхаванцаў, ці то добра знаёмых заўзятарам футбалістаў. І пакуль што у нас будзе рыхтавацца стандарт. Зарабляе яго астравец, адразу некалькі футбалістаў каля мяча.
Але Кирилл Ганчарык забирае мяч сабе ў рукі, пераставляе патрэбную кропку, і гэта значыць, што будзе падача рыхтавацца у штрафную Смаргоні. Ідзе туды мяч, да выскіба прабівае, але ж гэта лёгкая здабыча для Даніла Перова. Можам адзначыць, што ў першым коле каманды нулявую нічыю распісалі ў астраўцы, хаця эпізоды былі насамрэч што ў тых, што ў іншых каб лік адкрыць, і каб ўсё ж такі не па адным пункце звесці з таго матча, а камусьці звесці 3. Другі сезон Смаргоні і Астравец сустракаюцца ў першай лізе. Першая сустрэча была ў сезоне 2022, тады Смаргонь была мацнейшая ў гасцях з лікам 3-2, і тут на юнацтве каманды згулялі ў нічыю 1-1. Таксама была сустрэча ў Кубку Беларусі, і у ёй мацнейшы быў якраз Астравец з лікам 2-0. Ну, у нас тым часам парушаць правілы супраць Романа Грыбоўскага, аднаго з навічкоў на Смаргоні. Ён пачынаў сезон у лідзе, добрую, якасную першую палову сезона правёў. Ну і вось з ліды таксама Александр Пазняк прыехаў на іншы край Гродзенскай вобласці. Якраз Пазняк зараз з мячом, і будзе ён шукаць сваіх партнёраў наперадзе, спрабуе знайсці там перадачы Грыбоўскага, не даходзіць гэты мяч. Зайцаў моцна наперад, але там ніхто да гэтага мяча не паспявае, і будзе у нас рыхтавацца аут на карысць Смаргоні. Кірыл Елагін яго выконвае. Адзін, дарэчы, з гульцоў, які і пачынаў сезон у Смаргоні мінулым годам. Напрыклад, Кірыл Елагін запомніўся сваім дакладным выступам за Магілёўскі Дняпро, з якім здолеў узяць срэбраныя медалі Макслайн першай лігі сезона 2025, і перад пачаткам сезона змяніў Магілёў на Смаргонь. Елагін дае перадачу на партнёра, і вось зараз памылка невялічкая, якую смаргонцы хутка выпраўляюць, і зноў жа шукаюць варыянт падыходу да варот супернікаў. Гучыць свісток, і будзе ў нас рыхтавацца стандарт на карысць Астраўца. У нас рыхтуецца гэты самы стандарт. Владзіслаў Дрозд будзе яго выконваць. Галкіпер правы, на якога належаць Іслачы. Сам ён з'яўляецца выхаванцам бабруйскага футбола. І зараз ён знаходзіцца па арэндным пагадненню ў Астраўцы. Апошнія некалькі матчаў Дрозд знаходзіўся на лаўцы запасных. Але вось зараз на Смаргонь вырашыў Іван Мігаль правесці вратарскую ротацыю. Ўсё ж такі 4 прапушчаных ад Івана Фролова, адзін з якіх гэта дабіванне пасля адбітага перад сабой удара. Ўсё ж такі для галкіпера гэта не самае простае выпрабаванне. І мы будзем сачыць за атакай Астраўца. Кільгіманаў дае перадачу на Ганжурова. Ганжуров далей у край. Перадача ў цэнтр. Удар па воротах. 1-0 робіцца лік праз аўтагол ад Смаргоні. Вось так вось нечакана пачынаецца ў нас гульня. 11-я хвіліна становіцца для Астраўца шчаслівай. Забівае Астравец з дапамогай суперніка, і цікава ў каго з футбалістаў Смаргоні там патрапіў мяч. Запісваюць пакуль на Кірыла Ганчарыка гэта ўзяцце варот, і будзем чакаць мы
афіцыйнага пратаколу, каб паглядзець, падавалася, там быў рыкашэт, калі ёсць магчымасць паглядзець бы паўтор гэтага эпізоду. І открывае лік у нас на 11-й хвіліне. Астравец у гэтым супрацьстаянні. Пакуль што запісаны гол на Кірыла Ганчарыка, як нам агучваў дыктар, але ж трэба будзе паглядзець, ці не было там ніякага рыкашэту, калі Кірыл усё ж такі без дапамогі супернікаў забіваў, то для яго гэта за доўгі час стане першы гол з гульні. Апошнімі разамі Ганчарык часцей забіваў з пенальці. У нас тым часам стандарт на карысць астраўца рыхтуецца. Становішча па-за гульнёй было зафіксаванае. І Роман Давыскіба атрымлівае перадачу ад партнёра. Няўдала аддае пас, але ж Даніл Пруднік перакрывае зону. І зноў жа праз Романа Давыскібу атака астраўца пачынаецца. Но мы будзем глядзець за тым, як у першую чаргу Смаргонь будзе адказваць на гэты прапушчаны мяч. Ведаем мы добра, што ёсць у мядзведзяў і казыры у кішэні. Футбалісты, якія могуць выйсці пасля перапынку, добра забіўныя, але ж паглядзім, як Смаргонь будзе адказваць у першым тайме. Вось зараз Роман Грыбоўскі уступае ў барацьбу, супраць яго парушаюць правілы і рыхтуецца ў нас стандарт на карысць Смаргоні. Крысціян адгуляўся на партнёра. Гэта быў Александр Пазняк. Пероў на партнёра ў цэнтры гуляе, але тут Максім Бойченко уступае ў барацьбу. Гэтую барацьбу выйграе, зарабляе парушэнне правілаў на сабе. І рыхтуецца у нас стандарт цяпер ужо у бок варот Даніла Пярова. Глядзім далей. За гэтай атакай яшчэ адзін стандарт у нас на сабе зарабляе Максім Бойченко. І будзем сачыць мы за тым, як ужо Смаргонь распачынае ад сваіх варот. Сыходзіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Смаргоні. І пакуль што многа гаспадары мяч трымаюць, гэта і зразумела. Але ж астравец адной сваёй контратакай скарыстаўся. А Смаргонь зараз спрабуе штосьці прыдумаць. Вось такой далёкай перадачы чапляецца там за мяч Ілля Зайцаў. Бойченко. Елагін. Выбіваю яго з-пад ног мяч Кірыл Ганчарык. І праз Крысціяна, які гуляе на Даніла Перова. Перов, дарэчы, таксама адзін з футбалістаў, які ўлетку далучыліся да Смаргоні. Ён пачынаў сезон у маладзечні, апошнім сезонам быў чэмпіёнам першай лігі разам з Баранавічамі, але ж у вышэйшую лігу з камандай не пайшоў. Хаця, ў прынцыпе, мінулым сезонам у Баранавічах Пероў большую частку сезону быў менавіта асноўным галкіперам. Але ж усё ж такі Роман Кірэнкін, яго трэнерскі штаб зрабілі стаўку на Даніла Шапко. І Даніл Пероў транзітам праз маладзечна апынуўся ў Смаргоні. Ганжуроў адгуляўся на Кільгіманова. Кільгіманаў, дарэчы, мінулую гульню прапускаў за перабор жоўтых картак. І, у прынцыпе, у астраўца паціху-паціху Елагін. Не прайшла гэтая перадача на Матвея Дукса. Добра яго апякае Ілля Зайцаў.
Елагін адгуляўся на партнёра. Зноў Кірыл з мячом. Пяроў. І включаецца Ганчарык у прэсінг. Тут зноў жа Елагін атрымлівае перадачу. Кільгіманаў. Не праходзіць гэты закід. Крысціян уважліва сочыць і парушае правілы Роман Грыбоўскі. Ну, а у нас тым часам разгуляў Астравец гэты стандарт. Пруднік адгуляўся на Кільгіманава. Перадача ў бок нападаючых. Не праходзіць гэтая камбінацыя. Перахапіла мяч Смаргонь. І парушаюцца правілы дастаткова многа. У нас парушэнняў гэтыя 17 першых хвілін. І рыхтуецца Смаргонь увесці мяч у гульню. Ўсё ж такі дэрбі, ўсё ж такі напружаны матч суседзяў па турнірнай табліцы, суседзяў па рэгіёне, і тут зразумела, што многа будзе ў нас такіх вот сутычак. Тым часам Ілля Зайцаў на Максіма Бойчынку гуляе, і яшчэ адна сутычка паміж футбалістамі. Разгарнулася ў нас яшчэ одна атака Астраўца. Выходзіць зелёна-белыя з абароны. Закід у бок Бойчынкі, але там першы на мячы Даніл Пяроў. Пазняк на Елагіна. Зноў Пяроў. Астраўчане добра прэсінгуюць, але ж выходзяць смаргонцы з-пад гэтага ціску, прычым выходзіць так, што можна разгарнуць сваю контратаку. Малашенко у край адгуляўся, там Кавалевіч з мячом сустракаецца, паскараецца па краі, супраць яго Іван Мокшын. І аут на карысць Смаргоні. У нас быў зароблены з гэтай атакі. Адкаціўся мяч да Александра Пазняка. Значыць, гэта што будзе Смаргонь выходзіць з абароны. Але ж сыходзіць мяч па-за межы поля. Удар ад варот будзе Астравец выконваць. І будзе у нас гэта рабіць Уладзіслаў Дрозд. Пайшоў закід наперад. Але ж зачапіліся за мяч менавіта футбалісты каманды гаспадароў. Будуць яны намаганнямі Елагіна выходзіць з абароны. Моцная перадача ад Кірыла, але ж занадта моцна яна атрымліваецца. І зноў жа да валоданняў астравецкага галкіпера мяч даходзіць. Пруднік. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Будзе ў нас аут на карысць Астраўца, але ж смаргонцы мяч перахапляюць. Малашенко на Крысціяна гуляе. Пазняк. Елагін. І парушае правілы Максім Бойчынка супраць свайго суайчынніка Кірыла Елагіна. Ну, а нас тым часам зноў жа Пазняк з мячом сустракаецца. Выходзіць у сваю атаку Смаргонь. Але ж праз цэнтр поля нічога не атрымліваецца. Праз край спроба нумар 2 будзе у смаргонцаў. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Мядзведзяў.
Доходить мяч до штрафной. І яшчэ один аут, зноў жа на карысць Смаргоні. Валодаюць мячом гаспадары на палове поля суперніка. І удар ад варот. Пакуль ні да аднаго вуглавога справа у нас не дайшла. Ні каля варот Дразда, ні каля варот Перова. Хаця каманды згулялі ўжо больш за 20 хвілін. Трэба зараз галкіперу мяч прытрымліваць. Усё ж такі па мячы, які коціцца па газоне, пачынаць гульню нельга. І няўдалы вынас, мяч зноў жа у смаргонцаў. Фартуна адгуляўся на партнёра, разганяе Глеб Малашенко атаку. Футбаліст, які знаходзіцца па арэндным пагадненні з магілёўскага Дняпра ў Смаргоні. Якімовіч, Ганчарык, Крысціян тут дзейнічае вельмі шчыльна супраць суперніка і забірае мяч пад кантроль сваёй каманды. Пазняк. Пероў. Зноў Пазняк. Елагін. Ідзе перадача ў бок Грыбоўскага, не праходзіць Кільяманаў. Ляжыць на газоне хтосьці са смаргонцаў, але ж заставаўся у гаспадароў мяч, таму ніякага парушэння правілаў у гэтым эпізодзе Павел Каранец прызначаць не будзе. Спыняецца гульня у нас, патрэбная дапамога аднаму з гульцоў у чырвонай цішотцы. І будзем глядзець мы за працай медыкаў зараз на поле. Владислав Кавалевич у нас знаходзіцца на газоне. І пакуль што атрымлівае дапамогу ад дактароў. Яшчэ хвілінку павінен будзе гэты футбаліст правесці па-за межамі поля. Згодна з новымі правіламі, раней, калі футбаліст атрымліваў дазвол ад чацвёртага арбітра і ад арбітра галоўнага, мог ён вяртацца на газон. Ну а цяпер паміж атрыманнем меддапамогі і выхадам на поле павінна прайсці хвіліна. Прычым хвіліна адлічваецца ад таго моманту, калі футбаліст на 100% гатовы працягваць гульню. Пазняк адгуляўся на Перова. Той далей на Грыбоўскага, здолеў знайсці Рамана далёкай перадачы галкіпер. Грыбоўскі ніжэй, Малашенко, Крысціян. Моцная перадача, не праходзіць гэты пас у бок Грыбоўскага. І зараз Ганчарык з мячом сустракаецца, коціць на Давідовіча. Але ж не праходзіць гэта атака астраўчан. У сваю атаку выходзіць Смаргонеля таксама не ўдала. Роман Давыскіба перахапляе зараз мяч у Мацея Дукса і аддае на Артёма Ганжурова, які далей знаходзіць перадачу Івана Мокшына. Параўняліся склады. Вярнуўся Владислав Кавалевич на поле. Ганжуров на Якімовіча. Але там Крысціян добра падключыўся. Пероў адправіў мяч наперад. Дайшоў ён да Грыбоўскага. І няўдалая перадача ад Рамана Грыбоўскага адпраўляе мяч па-за межы поля. Вот так. Мяч разгуляў. Яшчэ фінал. Цяпер Смаргоні.
І пераходзіць у сваю атаку каманда гаспадароў, але ж не здолеў Грыбоўскі зараз з мячом сустрэцца. Дрозд надавы скібу, той далей у край. Там Іван Мокшин. Бойченка. Зачапіўся за мяч, адгуляў далей на Давідовіча, але ж занадта моцна гэта робіць. І Даніл Пероў бяжыць да мяча, які пайшоў па-за межы поля і рыхтуецца яго увесці ў гульню. Рыхтуецца Пероў, но у нас тым часам узмацняецца вецер, і вось тая ж праблема узнікае, як і у Владислава Дрозда, у Даніла Пероў трэба мяч прытрымліваць, бо здувае яго. Моцны цыклон зараз ходзіць над Беларусю, і таму і ў такіх умовах трэба гуляць. Усё ж такі, як калісьці казаў, яшчэ працуючы ў Іслачы Віталій Леонідович Жуковскі, футбол, ён і ў Афрыцы футбол. У нас тым часам Смаргонь у сваю атаку пераходзіць. Ёсць варыянт зараз правым краем гэтую самую атаку разгарнуць. Кавалевіч там ужо разбегаўся, атрымаў мяч, але ж выбілі супернікі па-за межы поля. Гэта аут на карысць астраўца. Зноў Кавалевіч. Падача. Падача такая не самая прыемная, асабліва гуляючы супраць ветра. Грыбоўскі. Гуляўся з Елагіным, і гэта аут на карысць астраўца. Менавіта ад Кірыла Елагіна мяч пайшоў па-за межы поля, лічыць жодзінская брыгада арбітраў. Закід у бок Давідовіча не праходзіць. Ганжуроў зачапіўся, скінуў далей, але ж нікога не апынулася ў вольнай зоне. Пазняк. Моцны перавод у бок Романа Грыбоўскага. І гэта аут на карысць Смаргоні. Елагін адгуляўся на партнёра. Пазняк далей на Крысціяна. Той далей у край дзейнічае. І пакуль спрабуе Смаргонь шукаць брэшы у абароне суперніка, але гэтыя самыя брэшы пакуль што не знаходзіцца. Ну а нас тым часам яшчэ адзін стандарт. І 30-я хвіліна да свайго сканчэння падыходзіць. Пакуль што астравец намаганнямі Кірыла Ганчарыка 1-0 вядзе ў нашым матчы. Падача. Моцная, далёкая. Прычым дакладная. Але не атрымалася у Іллі Богдановича прабіць па варотах. Ну і падклікае Даніла Прудніка і Крысціяна Ралінам памізок Павел Каранец, таксама Романа Грыбоўскага. Яны там завяліся у эпізодзе. І арбітр просіць: хлопцы, я, конечно, разумею, што дэрбі, але трэба заставацца ў межах футбола. І у нас рыхтуецца стандарт на карысць астраўца. У цэнтр поля Дрозд гуляе. Ганжуроў там сустракаецца з мячом. Ганчарык працягнуў на Зайцева.
Перадача наперад, але там Пероў добра выходзіць са сваіх валоданняў. І, скарачаючы вугал абстрэлу, забірае мяч у рукі. Давыскіба. Моцна наперад, але там Елагін будзе першы на мячы, ён пазіцыйна барацьбу у Бойчынкі выйграе. Елагін на Дукса згуляў. І гэта будзе аут на карысць Маргоні. Дукса уводзіць яшчэ адзін аут. Але не атрымалася зараз у Романа Грыбоўскага за мяч зачапіцца. Фортуна супраць Давыскібы. І парушэнне правілаў з боку Глеба Малашенка. Ну і яшчэ одно парушэнне. Александр Пазняк. І першы ў нашым матчы жоўтая картка для Александра Пазняка. За такі вось сур'ёзны падкат. Толькі пачалі мы гульню пасля аднаго парушэння. І адразу Пазняк вось так у спіну свайму суперніку Мікіце Якімовічу ляціць. Занадта жорстка. І арбітр за такое парушэнне упершыню са сваёй кішэні у гэтым матчы дастае жоўтую картку. Отправляется передача наперад. Не зачапіўся за мяч там Даніл Пруднік. І Даніл Пероў будзе уводзіць гэты самы мяч у гульню. 34-я хвіліна у нас ідзе. Пакуль што 1-0 на карысць гасцей у гэтым матчы. Гучыць свісток Паўла Каранца. Парушаюць правілы цяпер ужо астравецкія футбалісты. Пазняк. Елагін. На Прудніка. Здавалося, на Грыбоўскага гуляў Елагін. Пруднік там уключыўся. І вось зараз як жа дацягнуўся Глеб Малашенко. Просто ўсё зрабіў для Романа Грыбоўскага, каб працягнуць атаку. Але ж не паспеў 18 нумар да гэтага мяча. Хаця, насамрэч, паспявай. Грыбоўскі, ці будь там хтосьці іншы на краі, напрыклад, той жа Дукса, магло быць вельмі небяспечна. А тым часам Пазняк на Перова гуляе. У цэнтр мяч адпраўляецца. Там Давыскіба. Бойчынка вядзе барацьбу з Іллёй Богдановичам. Богданович гэтую барацьбу выйграе, але аут. Быў прызначаны ўсё ж такі на карысць Маргоні. Паспелі астравецкія футбалісты мяч увесці, але ж бакавы рэферы паказаў, што трэба перагуляць гэты стандарт. Вось зараз зноў да Перова мяч даходзіць вельмі актыўна. Уключаюць што свае футбалісты, што супернікі галкіпера з Маргоні ў гульню. Елагін. Пруднік. Дайшоў мяч да Уладзіслава Дразда, той на Ганжурова, зноў Дрозд. І вымушаны галкіпер выбіваць мяч па-за межы поля. Не дазволіў астравец супернікам выканаць падачу ці прастрэл у штрафную. Яшчэ адзін аут у нас на карысць гаспадароў поля. І цяпер ужо парушэнне правілаў яны зарабляюць на сваю карысць. Вялікай колькасцю ідуць у штрафную. Там і Крысціян, і Пазняк, і той жа Грыбоўскі, і той жа Дукса, і Богданович. Много хто можа згуляць і галавой. Але Матвей Дукса у нас застаецца выканаўцам.
Дукса адпраўляе мяч па створы. Дрозд яго выбівае. І гэта аут на карысць Маргоні. 37-я хвіліна у нас ідзе. І сыходзіць мяч зноў жа па-за межы поля. Цяпер ужо на карысць гасцей. Крысціян завалодаў мячом, адразу наперад яго направіў. І Роман Грыбоўскі актыўны там і тут. Парушае правілы. Давыскіба з Кільяманавым адгуляўся. Зноў Давыскіба. Перавод на Іллю Зайцева. І даходзіць перадача да Малашенка. Крысціян. У край дзейнічае гэты камерунскі абаронца. Кільяманаў атрымлівае па нагах ад Кавалевіча. Гэта парушэнне правілаў. І пабачыў гэта Павел Каранец, нягледзячы на тое, што застаўся мяч у астраўца. Прызначыў стандартнае становішча. Рыхтуецца нас. Стандарт. Закід у бок Артёма Давідовіча. Ён з мячом сустракаецца. На Іллю Зайцева гуляе. Зайцев ўжо на крок наперадзе быў, але здолеў вярнуцца, не дазволіўшы Мацвею Дукса з мячом сустрэцца. Аут на карысць Маргоні. Елагін. Сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць астраўца. Кільяманаў. Давыскіба. Наперад гуляе. Там Ганжуроў зачапіўся, скінуў на Якімовіча. Якімовіч далей на Бойченко, але аж добра дзейнічаюць маргонскія абаронцы, перакрываюць траекторыю і дазваляюць Данілу Перову да мяча дабрацца. Дукса. Перадачы спрабуе Грыбоўскага знайсці, не атрымліваецца. Зайцаў. Адпраўляе мяч наперад Ілля Зайцаў, але там Артём Давідовіч хутчэй за ўсё становішча па-за гульнёй знаходзіўся, таму да мяча не пабег. Крысціян. Зноў жа мяч атрымлівае. Моцная перадача, але занадта управа ідзе мяч. Давідовіч. І даходзіць мяч да Даніла Перова. Елагін. Наперад на Дукса. Дукса спрабуе фартуну знайсці. Давыскіба падкатам гэтую перадачу перарывае. Аут на карысць астраўца мы з вами пабачым. І Павел Каранец ад Іллі Зайцева патрабуе бліжэй да сваіх варот пачынаць. Кільяманаў прапускае на Мокшына. Мокшын далей на Прудніка. Зайцаў. На Якімовіча. Якімовіч скідае у бок партнёра. Гэта Ганжуроў. Ганчарык. Далей перадача. Не праходзіць ад Бойчынкі у бок Івана Мокшына. І 42-я хвіліна у нас распачынаецца. Разгуляў астравец мяч з
па-за межаў поля. Закід у штрафную. Перо вось так вымушаны дзейнічаць і перапраўляць мяч на вуглавы. Вуглавы зарабляе Астравец на сваю карысць. Рыхтуецца у нас Кирилл Ганчарык падаць на бліжэйшую. Там супернікі мяч перахапляюць, але зноў жа вуглавы. І яшчэ адна спроба для гасцей штосьці прыдумаць каля варот Даніла Перова. Падача ад Ганчарыка. Зноў жа паветра выйграе Смаргонь. І яшчэ адзін трэці вуглавы. У нас з адной і той жа кропкі будзе зараз выконвацца астраўчанамі. Падача. Крысціян там адзіны. І зноў ідзе мяч на той жа стандарт. Такое пачуццё, што Кірылу Ганчарыку можна проста заставацца там каля вуглавога сцяжка. Ужо чацвёрты раз з адной і той жа кропкі ён будзе адпраўляць мяч у штрафную. Хаця здавалася б, зноў жа Крысціян выйграе барацьбу у штрафной і аут на карысць астраўца. Змясціліся мы метраў на 5 бліжэй да ворот астраўца. Зайцаў закидывае на Ганчарыка. То есть спрабуе адгуляцца на камбінацыю. Ну і цяпер аут на карысць Смаргоні мы з вами пабачым. І зараз барацьба за мяч у нас адбываецца у цэнтры поля. Парушаюць правілы супраць Романа Грыбоўскага. І Матвей Дукса на Крысціяна гуляе. 45-я хвіліна у нас распачалася. І няўдалая перадача ад кагосьці са смаргонскіх абаронцаў, якая вяртае мяч астраўцу. Ну, у нас тым часам валодаюць мячом госці. Артем Кильяманов. Ну, а што мы скажам па апошніх турах? Смаргонь апошнім матчам у Слоніме была мацнейшая за мясцовую каманду 2-0. На апошніх хвілінах 2 мячы здолелі смаргонцы правесці. Астравец у сваю чаргу дома саступіў разгром на гомельскаму Бумпраму 1-4, прапусціўшы двойчы ўжо да 20-й хвіліны. Плюс 1 хвіліна у нас да асноўнага часу першага тайма. Спрабаваў Астравец нізам гэты стандарт разгуляць, не атрымалася. Зараз Барыс Фартуна выходзіць у атаку. Ілля Зайцаў у падкаце страхуе партнёраў. Прыкладна 40 секунд застаецца да сканчэння першай паловы. А у нас тым часам закід. Владислав Дрозд з мячом сустракаецца, нават у рукі яго не забіраючы. Ось так. Перагуляў ён, перахітрыў Романа Грыбоўскага. Кильяманов моцна выносіць мяч. Бойченко паслізнуўся на полі, і таму аут быў прызначаны на карысць Смаргоні. І вось зараз спрабаваў прайсці ў сваю атаку Барыс Фартуна, але ж памылачка была невялікая пры уводзе аута, таму прагучаў свісток ад Паўла Каранца. Не на 100% за галаву быў заведзены мяч, як тлумачыць арбітр.
І на гэтым падзеі першага тайму у нас сканчваюцца 1-0 на карысць гасцей, і на гэтым мы ідзем на 15 хвілін адпачнуць. Ідуць футбалісты, ідуць арбітры, ідуць заўзятары, і сустрэнемся на смаргонскім юнацтве прыкладна праз 15 хвілін, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на стадыён юнацтва ў Смаргоне, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2. Супрацьстаяння Смаргоня-Астравец пасля першых 45 хвілін 1-0 наперадзе госці. Дзякуючы аўтаголу Александра Пазняка. За перадач Кирилла Ганчарка. Патройная замена рыхтуецца у нас у складзе Смаргоні. Замест Барыса Фортуны на поле з'яўляецца Жан-Луи Дешанель Мунга з Гангу. Замест Ярослава Яроцкага на поле выходзіць Ягор Мычэлкін. І таксама з'явіцца Радзіон Кухлей, які памяняе Романа Грыбоўскага. Тут насамрэч пераблытаныя карткі. Сама сабой будзе Мунга гуляць на пазіцыі цэнтр форварда замест Романа Грыбоўскага. Дапамагаць яму будзе Ягор Мычэлкін, ну а Радзіон Кухлей гэта опцыя ўзмацнення па абароны. Усё ж такі у Смаргоне, нягледзячы на вялікую перавагу ў валоданні мячом, далёка не ўсё атрымлівалася менавіта з пункту погляду пабудовы атакі. Зараз вось замест такога фактурнага, моцнага Грыбоўскага на поле выходзіць больш хуткі Жан Мунга. І паглядзім за тым, ці здолее гэты афрыканскі нападаючы ураджэнец Камеруна працягнуць сваю галявую серыю, якую распачаў у Слонімі. Дарэчы, што тычыцца паралельных матчаў і што тычыцца, ў прынцыпе, праграмы сённяшняга гульнявога дня ў 21-м туры Макслайн першай лігі, пачалося ўсё у сталічнай вяснянцы. Мінск-2 Слуцк 0-0. Сіповічы на сваім родным юнацтве перамаглі СКА 1938 1-0. Бумпрам у Гомлі быў мацнейшы за Дынамо БДУФК 2-1. Нас тым часам падача, Крысціян выбівае мяч на вуглавы. І два матчы адбываюцца зараз. Гэта супрацьстаянне Смаргоня Астраўца, за якім мы з вами назіраем, 1-0 на карысць гасцей. І супрацьстаянне Слоніма і Валны, дзе з тым жа лікам 1-0 вядуць гаспадары. Футбольны клуб Слонім. Кирилл Крутарошкін там аўтар забітага гола. Вітаем усіх, хто далучыўся да нас у тайме нумар 2 да трансляцыі. Іван Міцкевіч, ваш каментатар на YouTube-канале АБФФ. У нас тым часам першы вуглавы у тайме нумар 2 рыхтуецца з боку Астраўца. Ну і зараз Павел Каранец Кириллу Ганчарыку падказвае, што трэба мяч па-іншаму усталяваць. У зону удар па варотах. Роман Давыскіба біў пасля такой добрай перадачы, але ж не патрапіў у створ. Вось так Астравец на першых хвілінах стварыў небяспеку. Звернемся да стартавых складаў з улікам замен. Пачнем з гаспадароў поля. Футбольны клуб Смаргонь. Даніл Пероў 16, галкіпер. Капітан каманды нумар 2 Крысціян Памізок Ралін, Кирилл Елагін 5, Жан-Луи Дешанель Мунган Сангу нумар 7, Матвей Дукса 17, нумар 22 Вадим Галко, номер, вибачаюся, не номер 22 Вадим Галко, номер 30 Борис Фортуна, номер 33 Александр Поздняк, номер 47 Родион Кухлей, номер 52 Ягор Мычэлкін, номер 77 Илья Богданович, номер 78 Владислав Ковалевич, номер 99 Глеб Малашенко, Владислав Герашченко, галоўны трэнер футбольнага клуба Смаргонь. Што тычыцца Астраўца, Владислав Дрозд галкіпер, 82 номер на яго цішотцы. У поле яму дапамагаюць Даніл Пруднік, 4, Ілля Зайцев 7, з капітанскай павязкай Кирилл Ганчарык 10, 8 номер у Артема Давідовіча, 11 у Максима Бойчынкі, 14 Іван Мокшин, 18 Роман Давыскіба, 21 Артем Кільгіманаў, 25 Артем Ганжаров, 88 Мікіта Якімович, Іван Мігаль, галоўны трэнер футбольнага клуба Астравец. І ўсе свае замены ён пакідае на ўжо другую палову тайма. І вось зараз спрабаваў Мунга штось стварыць каля варот суперніка, выйсці ў атаку, але ў становішча па-за гульнёй патрапіў. І будзем глядзець за тым, як гэты камерунскі нападаючы, які ўлетку далучыўся да Смаргоні. І, у прынцыпе, такі вось даволі забіўны апынуўся. Вось зараз ён з мячом сустракаецца, але Роман Давыскіба добра ў падкаце дзейнічае, выбівае мяч па-за межы поля. І у нас будзе аут на карысць Смаргоні. Крысціян.
на Богдановича. Той далей на Кавалевича, зноў Богданович. Перадача ў бок Мунга. Той за мяч чапляецца, але не праходзіць Прудніка. Дрозд. І той гуляе на Кільяманова, падпускаючы да сябе Жана Луі Мунга. Пруднік. І Астравец у нас выходзіць з абароны. Вось такой далёкай перадачы. Але там Кірыл Елагін першы на мячы. Дарэчы, што тычыцца зменаў у складзе Смаргоні, то пра іх многа мы размаўлялі у першым тайме. Што тычыцца Астраўца, то пайшлі з каманды Ягор Кудзінаў, Александр Катляроў і Ягор Ісаченка, далучыліся да клуба Арсеній Снеткоў, які сезон пачынаў якраз у Смаргоні, і Тимофей Статкевич, які прыйшоў у аренду з Юні X-Labs. Нас тым часам Богданович на Кавалевича. Той падае, зарабляе вуглавы. Будем глядзець мы за. Стандартам збоку Матвея Дуксы. Падача на далёкую. Роман Давыскіба першы на мячы. Далей выбіванне за Астраўцом, але Крысціян на падборы. Трымае мяч камерунец, але тут барацьба за яго працягваецца. Атрымалася аддаць перадачу. І зараз рыкашэтам ад вуглавога сцяжка яшчэ адзін падобны стандарт Смаргонь зарабіла. І такое пачуццё, што вось калі глядзець на тыя далёкія ад нашай каментатарскай пазіцыі вароты, то у нас першы тайм, яго канцоўка, нікуды не сыходзілі. 4 вуглавых ад Астраўца запар было. Вось зараз 2 ад Смаргоні. Падача. Удар па варотах. Міма створа мяч ідзе. І удар ад варот будзе выконваць Уладзіслаў Дрозд. Мокшин адгуляўся на Давыскібу. Той шукае варыянты, знаходзіць Ганчарыка. Ганчарык супраць Малашенка. Каціць перадачу ў край, дзе Максім Бойченка знаходзіцца, але той выпускае мяч па-за межы поля. І гэта аут на карысць Смаргоні. Будзем глядзець за стандартам для гаспадароў. Вось такі далёкі закід у бок Мунга. Але ж зноў жа па-за межы поля. І зноў аут, але цяпер ужо для гасцей. Ілля Зайцаў будзе яго выконваць на далёкім ад нас краі. Зачапіўся за мяч Мікіта Якімовіч. І парушае правілы Максім Бойченка. Смаргонь зноў выходзіць з абароны. Актыўна уключае і Даніла Перова, як рабіла гэта ў першым тайме. Даходзіць мяч да Уладзіслава Дрозда. І той пад прэсінгам Мунга забірае яго ў рукі. Кільяманаў. Зноў Дрозд. Перавод на Прудніка. І той на Давыскібу. Выходзіць праз кароткі пас. Астравец са сваіх валоданняў. Давыскіба працягнуў, пакаціў на Зайцава. Зайцаў далей на Бойчанку. Той зачапіўся за мяч. Прудніка падключыў. Зараз Астравец павалодае мячом. 54-я хвіліна. У нас з вамі ідзе. І Астравец у гэтую хвіліну зарабляе аут на сваю карысць. Кільяманаў на Прудніка. Пруднік на Давыскібу. Давыскіба далей на Ганчарыка. Ганчарык, добрый перавод у бок Зайцава. Ёсць варыянт праз Кірыла Ганчарыка атаку працягнуць. Ім Астравец карыстаецца. Бойчанка, скідка, але ж не паспявае да гэтага мяча Ілля Зайцаў. Аут на карысць Смаргоні. І
Все ж таки аут на карысць астраўца у нас быў прызначаны. Менавіта ад футбалістаў у чырвоных цішотках у той далёкай ад нас палове поля мяч пайшоў па-за межы поля. Ганжуроў, здавалася, чапляўся за мяч у барацьбе. Пруднік. Даволі жорстка абаронцы астраўца гуляюць супраць Жана Луі Мунга, але пакуль што Павел Каранец лічыць, што ўсё гэта робіцца ў межах правілаў. У прынцыпе, арбітр вельмі вопытны, много працуе ён і на матчах вышэйшага дывізіёна. І, у прынцыпе, Павел Каранец, працуючы на першай лізе, мае такую раскошу, як свая асабістая брыгада судзейская. Тым часам перахоп ад Смаргоні да Выскіба, вяртае астраўцу мяч, але літаральна на секунды. Кавалевіч. Мокшын уступае ў барацьбу, гэтую барацьбу выйграе Іван Мокшын. Перадача ў бок Якімовіча, але ж першы да мяча паспеў Даніл Пероў. І Смаргонь у свой контрвыпад пераходзіць. Фартуна заходзіць перадачай свайго партнёра. Малашенко. Перавод на супрацьлеглы край. Там Елагін адгуляўся з Дукса. І аут на сваю карысць Матвей Дукса зарабіў. У нас з вами 56-я хвіліна. Уже хутка прыйдзе і час замен. Дзве ракіроўкі засталося у Вячеслава Герашченка. Усе 5 засталіся у Івана Мігаля. Ну і нагадаем тых, хто застаўся на лаўках запасных. У Смаргоні гэта запасны галкіпер Максім Азарка. На яго цішотцы першы нумар. З палявых могуць з'явіцца 3-й Максім Аутка, 11-й Іван Сіўкоў, 22-й Вадзім Галко, 23-й Артём Станкевіч, 27-й Артур Цішко і нумар 59 Владзіслаў Кабачэўскі. Сур'ёзны такі насамрэч запас. Тым часам Смаргоні сваёй атацы. Богданович. На Пазняка. Няўдалая перадача. І нагадаем лаўку запасных астраўца. Іван Фролоў галкіпер, першы нумар на яго цішотцы. З палявых могуць з'явіцца другі Дмітрий Меркулов, 9-й Александр Федосенко, 13-й Арсеній Снеткоў. Дарэчы, футбаліст, які пачынаў сезон у Смаргоні. 5 матчаў правёў за Мядзведзяў у першай лізе. Тимофей Статкевич 15-й, Ягор Міхей 19-й, Матвей Каліновскі 22-й, Глеб Крыўцоў 44-й, Глеб Скрыпнік 81-й, Даніл Цык нумар 97. Вось такі запас сёння у астраўца. Кільяманаў сустракаецца з мячом, каціць яго на Прудніка. Пруднік зноў на Кільяманава. Закід у бок Якімовіча занадта высока, і Даніл Пероў зноў жа забірае мяч у рукі. Будзе галкіпер Смаргоні шукаць варыянты пачатку ўжо сваёй атакі. Хапае, дарэчы, і заўзятараў сёння. Прыехалі і гасцявыя, даволі многа сабралася і хатніх, хаця не бачна нам з каментатарскай пазіцыі дакладна трыбуны, але можам адзначаць, што як мінімум на чвэрць запоўненая далёка ад нас трыбуна. Таму можам мы зазначыць, што ў Смаргоні, нягледзячы на тое, што каманда гэтым годам гуляе у першай лізе, але футбол любіць не перасталі, людзі ходзяць, людзі заўзеюць, людзі чакаюць ад каманды перамог, ну і гэта не можа не радаваць. Тым часам Ганчарык спрабаваў зараз увайсці ў штрафную, мяч страціў. Няўдалая перадача, Артём Ганжуроў мяч перахапіў. Да Выскіба. Адгуляўся на партнёра. Гэта быў Зайцаў, Бойчанка, і парушэнне правілаў фіксуе Владзімир Русак. Бакавы рэфер, які месціцца ад нас на далёкай броўцы. І будзем мы глядзець за гэтым стандартам.
Забивают другие у распаранальную Слоним. 2-0 у их супрацьстаяння з Волной. У нас пакуль што 1-0. І тайм номер 2. 60-я хвіліна. Падача. Спроба удара па воротах, але па-за межамі створу мяч ідзе. І рыхтуецца Даніл Пероў. Мяч увесці ў гульню, робіць гэта праз бліжэйшага да сябе Александра Пазняка. Той у край. І парушае правілы цяпер ужо астравецкі нападаючы Максім Бойченко у барацьбе са сваім супернікам. Давыскіба на Прудніка. Пруднік на Дрозда. Дрозд абвёў нападаючага. Адгуляўся на Ганчарка, той, нягледзячы на тое, што на нагах не ўтрымаўся, але захаваў мяч. Перавод на Мокшына. Закид, Якимович, Якимович! Прастрэльная перадача занадта слабая ад Мікіты Якимовича. Нікога не было на гэтай бліжэйшай стойцы. Хаця можна было б нападаючаму паспрабаваць і самому даводзіць справу ўжо да удара, перакідваць галкіпера. Але вось астравец зноў жа няблага вываліўся ў контратаку. Будзем глядзець, чым адкажа Смаргонь. Парушэнне правілаў. І 61-я хвіліна у нас з вами ідзе. Крысцян. Наперад закид, там Ковалевич, але ж Мокшын першы паспявае, выбівае мяч па-за межы поля. Гэта вуглавы на карысць Смаргоні. Будем глядеть за стандартом. Полетела по смаргонских трибунах. Забивай, забивай. Подача. Астраўчане выбивают. Подбор за Смаргонню. Яшчэ одна скидка у бок Дукса. Той з мячом сустракаецца. Отправляе яго ў штрафную. Трапляе ў Мокшына. Ганчарик супраць Богдановича. Астраўчане ўсё ж такі барацьбу выйграюць. І жоўтая картка у нас для Глеба Малашенко. Поцягнуў за цішотку ён суперніка, не дазволіўшы выйсці ў контратаку, і атрымаў жоўтую картку ад Паўла Кранца, якая для Смаргоні ў гэтым матчы становіцца второй. Першую, нагадаем, атрымаў Александр Пазняк у першым тайме. Вось зараз у другой палове Глеб Малашенко таксама у нас не сыдзе з поля з папярэджаннем. Закид наперад. Якимович чапляецца, там Пероў першы на мячы. Добры закид такі вось чарпаком ад Перова. Мокшын выйграе барацьбу, але дапамагаюць смаргонскія футбалісты свайму партнёру і вяртаюць сабе хутка мяч. Вось такі перавод. Валодаюць мячом смаргонцы. Даходзяць да кропкі, дзе можна паспрабаваць падаць, але не атрымалася зараз у Матвея Дукса серыя фінтоў. Перахапілі мяч супернікі і выходзяць яны ў контратаку. Можа зараз небяспечна атрымацца. Перадача ў бок Якимовича. Таго з ног збіваюць, але Павел Каранец дэманструе: Мікіта, уздымайся. Усё добра, ты сам прайграў барацьбу. Контрвыпад Смаргоні. Пруднік выйграе барацьбу ў Мунга і выбівае мяч па-за межы поля. Елагін на партнёра. Подача. Пераляцеў мяч праз Мокшына. Ковалевич не трапляе ў вароты з той пазіцыі, дзе прасцей было патрапіць. Насамрэч, Владзіслаў Ковалевич паспрабаваў ён галкіпера перакінуць, але разам з галкіперам перакінуў і перакладзіну. 100% момант для Смаргоні, каб вярнуцца ў гульню, але ж такім трэба карыстацца, такім спадарствам трэба карыстацца і трэба такое забіваць. Але ж вось
гэтыя усе атакуючыя моманты, якая Смаргонь стварала, яны ўсё ж такі пачынаюць прыводзіць да небяспекі каля варот суперніка. Ну і трэба абодвум трэнерам дзесьці, магчыма, заменамі гульню карэктаваць. Але ж Вячеслав Герашченко адразу патройную замену ў перапынку нагадаем зрабіў. Але пакуль эфект ад гэтай патройнай замены не тое, каб 100% заўважны. І вось яшчэ адзін выпад Смаргоні. Дрозд захоўвае мяч у гульні, забірае яго ў рукі. І рыхтуецца замена ў складзе Смаргоні. Артём Станкевич з'явіцца на полі. Мясцовы выхаванец, як і той жа Матвей Дукса. Але для Станкевіча мінулы сезон, пачатак гэтага, абярнуўся доўгім аднаўленнем ад пашкоджання. І вось зараз добра, што ён вяртаецца ў футбол, атрымлівае свой час. І зараз вось Артём Станкевич на апошнія 25 хвілін выйдзе дапамагаць сваёй камандзе менавіта наперадзе. Удар ад варот. І замена ў складзе Смаргоні. Кирилл Елагин ідзе адпачываць, Артём Станкевич выходзіць на поле. Гэта ўзмацненне ў першую чаргу атакуючых пабудоў Смаргоні. Ўсё ж такі Кирилл Елагин, нягледзячы на тое, што даволі забіўны, але ў першую чаргу абаронца. Ну, Артём Станкевич больш гулец лініі атакі. Таму паглядзім, як будзе Смаргонь перабудоўвацца. Тым часам уключаюць Мядзведзі прэсінг, не дазваляючы суперніку хутка выйсці з абароны, але ўсё ж такі дазволіўшы гэта зрабіць. Крысціян на Перова. Той у цэнтр. Мунга. Ці сустрэнецца з мячом Жан-Луі Мунга. Збівае яго з ног Даніл Пруднік, але ніякага парушэння правілаў і ў гэтым эпізодзе не бачыць Павел Каранец. Ну а надалей выходзіў з абароны Астравец, таксама паклалі на газон аднаго з іх футбалістаў. Ну і цікава паглядзець паўтор гэтага эпізода. Пруднік вядзе барацьбу. Ну і падаючы на газон зачапіў Мунга. Гэта, можна сказаць, нават было б, калі парушэнне, было б парушэнне па неасцярожнасці. Якімовіч тым часам няўдала выводзіць мяч са сваёй паловы поля. Зайцаў у падкаце. Выбівае мяч па-за межы поля. Аут на карысць Смаргоні. Просто зараз на адбой гуляе Астравец і зарабляе аут ужо на сваю карысць. Пайшоў закід. Перахапілі мяч смаргонцы, але не здолелі яго захаваць для атакі. Мунга, добры перавод. Ёсць падача, але там Даніл Пруднік першы на мячы. І як мінімум падвойная замена ў складзе Астраўца. Матвей Каліноўскі і Глеб Скрыпнік рыхтуюцца з'явіцца на полі. Гэта, хутчэй за ўсё, опцыі ратацыі краёў атакі. Хаця той жа Скрыпнік можа згуляць і на краі абароны. Тым часам у Смаргоні можа ўзнікнуць момант. Богданович прабівае, трапляе ў суперніка. Падбор за Смаргонню. Малашенко на Крысціяна. Зноў Крысціян адгуляўся на партнёра. Закід. Мунга, скідка. Ну і насамрэч такі вось лёгкі гэты камерунскі нападаючы, ледзь не ад кожнага штуршка. Імкнецца ён патрапіць на газон. Такі вось футбольны хітрык, знайсці ўсё ж такі парушэння. Ну і падвойная замена ў складзе Астраўца. Глеб Скрыпнік замест Максіма Бойчанкі. І замест Мікіты Якімовіча выходзіць на поле Матвей Каліноўскі. І тут насамрэч будзе цікава паглядзець, ці Давідовіч, ці Каліноўскі будзе гуляць на пазіцыі цэнтра форварда.
футбольного клуба «Островец». Ну, менавіта Матвей Каліновскі пакуль займае месца ў цэнтры атакі. Чэпкі такі нападаючы. Калісьці у кубкавым матчы забіваў ён Смаргоні, дарэчы. І у гэтым сезоне у Матвея Каліновскага один забіты гол. Мунга на дрыблінгу прыбірае супернікаў, скідае на Кавалевіча. Кавалевіч, падача. Удар па воротах, міма. Мимо створу, хотя поспели смаргонские трибуны уже и порадоваться. Далекую стойку проспали футболисты Островца и у баннеры поза воротами. Трапляя мяч. А с тем часом Владислав Дрозд моцно уводит мяч наперед. І зараз Зайцев барацьбу прайграе. Але Даніл Пруднік у падкаце мяч выбівае з ног супернікаў. Будзе у нас яшчэ адзін вуглавы на карысць Смаргоні. Все больш актыўна Смаргонь прыціскае Астравец да сваіх варот. Падача. Мокшин паветра выйграе. Падбор за Смаргоню. Падбор не самы удалы. Але тут Матвей Каліновскі паслізнуўся на гэтым натуральным полі. І бачым мы, што Астравец у 4-4-2 перабудаваўся. Каліновскі і Давідовіч выконваюць ролю цэнтр-форвардаў, прычым такіх вось вольных мастакоў. Ну а Глеб Скрипник дзейнічае ніжэй па абароне. Семьдесят другая хвіліна у нас з вами ідзе. Барацьба за мяч на палове поля Смаргоні. Крыстіян не самым удалым чынам выбівае мяч са сваіх валоданняў, але падбор за Станкевічам. Ну а той у суперніка трапляючы зарабляе аут на карысць Смаргоні. Яшчэ адзін аут. І рыхтуе Смаргонь сваю сённяшнюю апошнюю пятую замену. Падклікаюць кагосьці з футбалістаў з зоны размінкі. У нас тут часам закид. Пруднік выйграе барацьбу Мунга. Супраць Ганчарыка правілы парушаюць і будзе у нас стандарт на карысць Астраўца. Разгулялі хутка астраўчане. Пруднік праз Зайцева дзейнічаў. Зайцев закид у бок Скрипніка. Скрипнік зноў на Зайцева. Той низом гуляе ў штрафную. Смаргонцы адбіваюцца ад такой дзёрзкай ідэі суперніка. І вось неудалая перадача ад Романа Давыскіба, але дапрацоўвае апорны паўабаронца сваю памылку да апошняга. Пруднік. У прынцыпе, такі вось роўны у нас матч з перавесам па валоданні у Смаргоні. У прынцыпе, па момантах ёсць пэўны перавес у смаргонцаў. Але ж па іншых паказчыках у нас, у прынцыпе, такая вось вельмі роўная гульня. Ну і сапраўды, недарма мы казалі на пачатку эфіра, што гэта паўночна-заходняе дэрбі, гэта матч за 6 пунктаў. Асабліва ведаючы, што выйгралі Асіповічы, асабліва ведаючы, што учора выйграў БТ-2, кожнаму з супернікаў сёння патрэбныя пункты. Владислав Кабачэўскі рыхтуецца з'явіцца на поле. Яшчэ адзін нападаючы у абойму, якая знаходзіцца на газоне, кідае Вячеслав Герашченко. Крыстіян моцна адпраўляе мяч у валоданні Владислава Дрозда, і галкіпер проста правёў яго па-за межы поля.
Владислав Кабачевский. Будем глядеть, кого ён памяняе. А мяняе ён Матвея Дукса. Тут, хутчэй за ўсё, рокіроўка будзе такая, што Жан-Луі Мунга пойдзе дзейнічаць на край. Кабачевскі будзе такім вось слупом. І будзем назіраць за тым, як спрацуе і гэтая рокіроўка. Рокіровак у Смаргоне, нагадаем, ужо не засталося. Таму трэба быць вельмі уважлівымі футбалістам. Медведзяў, Крысціян, Богданович, на Кавалевіча. Той далей наперад, перахапіў астравец намаганнямі Мокшына. Мокшын шукае выхаванец саратаўскага Сокала варыянты падыходу да варот супернікаў, знаходзіць аут на карысць сваёй каманды. «15 хвілін, нават меней, застаецца у нас да сканчэння другой паловы. Ну і вось зараз Смаргонь імкнецца выходзіць у атаку. Дрозд мяч выбівае з-пад нагі ў Мунга. І рыхтуецца Ілля Богданович мяч увесці у гульню. Малашенко. Перавод на супрацьлеглы край. Перахапляе астравец. І Зайцаў не дазваляе супернікам, нягледзячы на тое, што далёка мяч адпусціў, выйсці у атаку. Давыскіба. Давыскіба, не праходзіць перадача. Кавалевіч. На Крысціяна, ужо нават ён ідзе вышэй наперад. Кухлей. І не дазваляюць астраўчане нічога яму зрабіць. Каля сваёй штрафной, толькі аут Смаргонь зарабляе зараз, і Владислав Кавалевіч ідзе яго выконваць. Падача. Давыскіба лёгка мяч выбівае па-за межы штрафной. Чапляецца Смаргонь на падборы, няма спробы удара. І ля Зайцаў з Глебам Скрыпнікам нейтралізуюць атаку суперніка. Яшчэ і аут на карысць сваёй каманды зарабляюць. Пайшоў закід на Каліноўскага. Каліноўскі далей на партнёра не праходзіць. Крысціян. Можна было б і на Перова прапусціць, але Крысціян сам вырашае. Ёсць і Богданович той жа. Кавалевіч. Зноў Богданович. Крысціян. Перавод. Вось зараз Смаргонь левым краем сваю атаку разганяе. Зайцаў зноў у падкаце нейтралізуе Станкевіча. Александр Федосенко у складзе астраўца выходзіць на поле. Мяняе ён Артёма Давідовіча. Гэта ўжо дакладна перабудова ў 4-4-2. Александр Федосенко гэта гулец цэнтру паўабароны. І узмацняць Іван Мігаль зараз будзе менавіта сваю цэнтральную лінію, каб не праходзілі вось гэтыя атакі суперніка. Тым часам вуглавы для Смаргоні. Рыхтуецца стандарт. Падача. Астравец выйграе паветра. Падбор за Смаргонню. А мяч апынуўся ў руках Владислава Дразда, які моцна яго накіроўвае у бок Матвея Каліноўскага. Каліноўскі зачапіўся, але не так добра, як хацелася б.
і випустив м'яч поза межі поля. Ну, а з тим часом поглядім, що відбувається і у сустрэчы у Слонімі. Там 2-0. І розпочався тайм номер 2. Пайшоў закид. Выйграюць смаргонцы паветра. Яшчэ адзін аут на карысць астраўца. Паветра зноў за смаргонню. І зараз атрымліваецца у Кавалевіча атаку сваёй каманды разгарнуць. Дрозд! Выбягае з ворот. Барацьбу вядзе з Мунга. Гэтую барацьбу выйграе. Ну а смаргонцы патрабуюць прызначыць стандарт у тым эпізодзе. Ну, а з тым часам Уладзіслаў Дрозд мяч у рукі забірае, пакуль глядзелі ўсе паўтор эпізода з ім і Жанам Луі Мунга. Моцная перадача наперад ад галкіпера. Паветра за смаргонцамі. Падбор за астраўцом. Падбор нумар 2 за смаргонню. Крысціян. Богданович. Зноў Крысціян. Адгуляўся на партнёра. Зараз левым краем смаргонь спрабуе сваю атаку разгарнуць, але там Ілля Зайцаў прыкрывае мяч корпусам і проста суправаджае яго па-за межы поля. Удар ад варот. А у нас ужо 82-га хвіліна. З 90 асноўных распачалася. Крысціян выйграе паветра. Мокшин. Яшчэ адзін закід наперад. Там скрыпнік не паспявае. Падбор за астраўцом. Другі падбор за смаргонню. Крысціян. Наперад мяч адпраўляе. Занадта моцна гэта робіць. Абаронца сыходзіць мяч па-за межы поля. Пайшла перадача наперад. Складана астраўцу пачынаць свае атакі супраць ветра. Смаргонь у гэтым тайме гуляе якраз па ветры. І вось зараз Дрозд не фіксуе мяч, але на далёкай стойцы знайшоўся хтосьці з абаронцаў. Дапамог галкіперу. Федосенка. Перадача ў бок Каліновскага. Каліновскі далей адгуляўся ў мурок з Федосенка. Занадта моцная ад Александра і ляжыць хтосьці з астравецкіх абаронцаў на газоне. Трэба гуляць. Зайцаў мяч выбівае. І рыхтуецца Ягор Міхей. Апорны паўабаронца. Выходзіць на поле. Артём Ганджуроў на газоне знаходзіцца. І менавіта ён, хутчэй за ўсё, і стане опцыяй вось гэтай ракіроўкі. – 84-я хвіліна у нас ідзе. І адразу замена будзе ў складзе астраўца рыхтавацца. Артём Ганджуроў ідзе адпачываць. Замест яго Ягор Міхей па 19 нумарам з'явіцца на поле. Ракіроўка па пазіцыі. Апорны на апорнага. Ну і зараз трэба дачакацца, пакуль медыкі выведуць Ганджурова па-за межы поля, каб Ягор Міхей уступіў у гульню. В поле покинул игрок под номером 25 Артем Ганджуров. В игру вступил игрок под номером
19 Егор Михей. Аддалі смаргонцы мяч суперніку. Гэта фэйр-плэй, гэта зразумела. І аут цяпер ужо на карысць Смаргоне будзе выконвацца. Закид. Есть перадача ў штрафную, але занадта моцна ад Мунга была гэтая перадача. І прыкладна 5 хвілін у нас застаецца, 5,5 хвілін да сканчэння асноўнага часу другога тайма, плюс яшчэ хвілінкі 3-4 Павел Каранец дадаць да нашай сустрэчы. Каліноўскі барацьбу прайграе Крысціяну Раліну Памізоку, але выбівае мяч за межы поля камерунец, і будзе Астравец рыхтаваць свой закід з аута. Чапляюцца за мяч астравчане, хаця не хутка і нядоўга пачапляліся. У нас тым часам няўдалы закід. Смаргонь мяч перахапіла. І зноў аут. Трэба пераводзіць на супрацьлеглы край. Смаргонцам много людзей на гэтым самым левым краі, але Крысціян вырашае зноў жа вярнуць мяч туды. Выйграе Астравец барацьбу. Ганчарык. Разам з ім Каліноўскі, Міхей, Федосенка. Перадача ў бок Федосенка ідзе. Мяч адпраўляецца ў штрафную. Скрыпнік паветра выйграе. Падбор за Астраўцом, да Выскіба прабівае. Зарабляе аут на карысць сваёй каманды. Роман Давыскіба, 87-я хвіліна. І будзем глядзець за чарговым стандартам у нашым матчы. Зваліўся матч у нас у мікраэпізоды. Насамрэч, вось як такі вынас. Скрыпнік вуглавы зарабляе каля варот супернікаў. Глеб Скрыпнік. І будем глядзець за падачай астраўчан з вугла поля. Чакаем мы мяч. Доўга болбой яго даводзілі да патрэбнай пазіцыі. Гэта зразумела, у такі-то вецер. Падача, Міхей. Не атрымаўся удар. Не атрымаўся і падбор. Кавалевіч. Кільгіманаў выйграе паветра. Ганчарык. Зноў з мячом Смаргонь. Богданович. У бок Мунга гуляе. Мунга, не парушаючы правілы, але мячом не завалодаў. 2 хвіліны да сканчэння асноўнага часу. Тайма нумар 2. Аут на карысць Астраўца. Ну і бачым мы, як складана Уладзіславу Кавалевічу на гэтых апошніх хвілінах. Гэта эмоцыі, якія ні з чым не параўнаеш. Цяжка ўсім. Адны імкнуцца зраўняць, іншыя імкнуцца свой перавес адстаяць. Яшчэ адзін аут. Мокшин будзе яго выконваць. Закід. Федосенка. Не праходзіць перадача, хаця Скрыпнік паскараецца, і такі вось ціск ён імітуе. Пайшоў закід з боку Даніла Перова.
Зачапіліся смаргонцы. І вось зараз Станкевич з мячом каля межаў штрафной. Ніякага пенальці ў гэтым эпізодзе Павел Каранец не паставіць. Гэта дэрбі, гэта апошняя хвіліна асноўнага часу. Павел Каранец сам сабе не вораг. У нас тым часам мяч сыходзіць па-за межы поля. І бачым, што дакладна ў мяч Зайцаў згуляў у супрацьстаянні са Станкевічам. Таму ніякага пенальці ў гэтым эпізодзе прызначана не будзе. У нас тым часам закід наперад ад астравчан. І прыкладна 20 секунд асноўнага часу у нас застаецца. Хутка Іван Смольскі, чацвёрты арбітр, пакажа нам, колькі Павел Каранец кампенсуе да другога тайма. Тым часам закід на Скрипніка. 4 хвіліны дадае Павел Каранец. 4 хвіліны для астраўца, каб утрымацца, 4 хвіліны для Смаргоні, каб усё ж такі лік зраўняць, паспрабаваць. Пероў адпраўляецца мяч наперад. Мунга чапляецца. Дрозд забірае мяч у рукі. Усё ж такі выправіўся за сваю памылку галкіпер. Смаргонь зноў жа ў сваю атаку пераходзіць. Астравец перахапляе і гуляе на адбой. Пероў. Пероў адпраўляе мяч наперад на Мунга. Дрозд выходзіць, забірае ў рукі. І там нават ледзь на калена партнёра не натукнуўся Владислав Дрозд. Моцны вынас. Крысціян за мяч зачапіўся. Парушэнне правілаў з боку астраўца. Пероў. Отправляем мяч наперад. Мунга не чапляется. Федосенко выбивая мяч по-за межи поля. Богданович. Мацнейший закид у штрафную. Там Крыстиан чапляется за мяч, але не хапіла. Не хапіла Крыстиану. Каліноўскі. Каліноўскі мяч захоўвае ў гульні. Не ўсёй праекцыяй ён выходзіць. Перавод на Давыскібу. Давыскіба! Давыскіба! На жаль, не прабівае Роман Давыскіба, хаця можна было б здымаць усе пытанні па гэтай гульні для сваёй каманды. Ну і зараз Даніл Пруднік проста блакуе свайго візаві. І застаецца у нас прыкладна 1,5 хвілінкі. Да сканчэння ўжо дададзенага часу. Дрозд моцна наперад. Скрипнік зачапіўся. Добра скінуў на Федосенка. Федосенко бачыць падключэнне, уключае Скрипніка ў атаку. Той да мяча паспявае, здавалася, але ўсё ж такі не. Даніл Пероў. Мацнейшым вынасам проста ўжо на Мунга гуляе. І будзем глядзець за тым, як апошнія 40 секунд будзе дзейнічаць астравец. Моцны удар. І прыкладна 30 секунд застаецца да сканчэння часу дададзенага. Закид. Мокшин паветра выйграе, падбор за Смаргонню. Зайцаў выйграе. Ганчарык. Падбор зноў жа за Смаргонню застаецца. Мокшин моцна
выносить мяч. Ганчарик на подборы. Ганчарик такую свечечку запаліў. Ну і на гэтым усё. Астравец усё ж таки забірае 3 пункты у супрацьстаянні са Смаргонню. Вытрымала каманда Івана Мігаля пасля даволі хуткага гола. І такая вось сапраўды працоўная перамога сёння ў нас для астраўца. Тым часам мы будем з вами развітвацца. Працаваў на гульні для вас каментатор БФФ Іван Міцкевич. Як заўсёды кажу вам, бывайте здоровы, жывіце багата, сачыце за беларускім футболам, на якім мы пачуемся на матчах вышэйшай першай жаночай лігі Кубку Беларусі. Віншуем Астравец з перамогай. Смаргонцаў заклікаем не сумаваць. Усё ж таки такая баявая гульня, у якой не хапіла аднаго забітага мяча. І на гэтым мы нашу трансляцыю сканчваем. Вось так вось Астравец перамагае Смаргонь у паўночна-заходнім дэрбі. А мы будем развітвацца, скажам, да сустрэчы і пабачымся на беларускім футболе.